Стары цэнтр гародні, парк імя Жалібера. Тут нібы аазіс, які наталяе жыхароў горада свежым паветрам. З аднаго боку зялёнага масіву знаходзяцца атракцыёны, па-за ім праходзіць невялічкая вулачка, назву якой можа і не ўсе жыхары памятаюць, аднак дакладна ведаюць, што тут знаходзяцца вядомыя аб'екты: кірха і дом паэта Максіма Багдановіча. Між іншым, вуліца гэтая мае тыповую савецкую назву – 1 мая. Цікава, што яна з канца 18-га па канец 19-га стагоддзя з'яўлялася мяжой нашага горада. Справа ад нас – гэта тэрыторыя гарадніцы, а злева ад нас былыя прыватныя тэрыторыі князей друцкіх, любецкіх, палі так званага Станіславоўскага ключа. Палі прыватных уладанняў друцкіх, любецкіх. Уявіце сабе, цэлае стагоддзе наш горад не развіваўся. Штуршком для развіцця горада стала будаўніцтва чыгункі са сталіцы Расійскай імперыі Пецярбурга да Варшавы. Для губерніі значная падзея, якая і дала стымул як для роста прамысловасці, так і для будаўніцтва новых мікрараёнаў. Вось у тым месцы, дзе я зараз стаю, праходзіў канал, які забяспечваў вадой, палівам усю тэрыторыю батанічнага сада, губернатарскага саду у 19 стагоддзе. Як гэтая сістэма працавала? Тэрыторыя сучаснага зоапарка фактычна была затоплена дзякуючы млынарскай плаціне, якая падымала ўзровень рэчкі Гараднічанкі на 2,5-3 метра. Там, дзе зоапарк, былі сажалкі, дзе гадавалася рыба, а вада, якая вышэй знаходзілася па ўзроўню, па штучнаму каналу плыла якраз вось уздоўж сучаснай вуліцы 1 мая для забяспячэння вадой тэрыторыю батанічнага сада. Цікава і тое, што калісьці гэтая вуліца мела назву Якаўлеўскі праспект. Сапраўды, яе хацелі ператварыць у праспект, шырокую пампезную вуліцу, але яна засталася такой, якой мы яе бачым і сёння: вузкай, цеснай, дзвюхпалоснай. Нягледзячы на тое, што гэтая вуліца сфарміравалась толькі ў канцы 19-га стагоддзя, як адна з вуліц новага мікрараёна, які ў нас называецца Новым Светам, спадчына 18-га стагоддзя з гэтым раёнам зыграла вельмі вялікую ролю. Справа ў тым, што на вуліцы 1 мая в асноўным жылі немцы, бо немецкая община, которая зарадзілася за часы Антонія Тэзенгауза, вельмі добра сябе пачувала ў горадзе Гродна. Тут на сучаснай вуліцы 1 мая немцы мелі сваю лютэранскую кірху. Спачатку гэта быў будынак рабочай сталовы, так званага трактіра, часоў Антонія Тэзенгауза, якая была перароблена з такім шатровым пакрыццём пад кірху. Ну, натуральна, гэты прыстасаваны будынак не мог граць такой паўнавартаснай ролі храма, таму, сабраўшы грошы, а грошы, канешне, збіраюцца не за адзін дзень, а досыць доўга, толькі ў 1912 годзе замест старой рабочай сталовай была пабудавана новая лютэранская кірха у такім неагатычным прыгожым стылі. Гэта фактычна адзіны прыклад, такі яркі прыклад неаготыкі у межах сучаснага горада Гродна. Ну і натуральна, каля кірхі былі могілкі, былі пахаванні лютэранаў. На жаль, у савецкі час гэтыя могілкі былі дэмантаваны.
побач з кірхай, в асноўным мы жылі лютэрані, таму вуліца 1 мая в асноўным складаецца з дамоў, дзе жылі нямецкія сем'і. Гэта цэнтр нямецкага квартала горада Гродна. Гістарычна вуліца некалькі разоў мяняла сваю назву, аднак кардынальных змен у гэтым пытанні не адбывалася. Вуліца, якая зараз называецца 1 мая, з'явілася ў раёне, які ў 19 стагоддзі стаў называцца Новым Светам. У пачатку 20 стагоддзя Новы Свет паступова пашырыў свае межы. Горад пачаў забудоўвацца і па другі бок рэчкі Юрысдыкі. Умоўна, краязнаўцы той участак называюць Новым, Новым Светам. А гэтая частка старога раёна, дзе знаходзіцца вуліца 1 мая, старым. Якаў праспект, так вуліца 1 мая называлася на пачатку 20 стагоддзя, сапраўды павінен быў быць шырокім, зелёным праспектам, дзе былі пабудаваны досыць капітальныя, прыгожыя дамы таго часу. Ну, а ў той час 2-3 паверхі гэта быў ўжо такі венец пампезнасці і капітальнасці. Таму гэтую вуліцу сапраўды можна было называць праспектам. Большасць будынкаў на вуліцы 1 мая адносяцца да так званага цаглянага стылю. Гэта двухпавярховыя камяніцы, якія маюць характэрны для гродзенскай гліны жоўты колер, яны не атынкаваны, а ўсе дэкарацыйныя элементы дасягнуты дзякуючы рознай форме ўкладкі цэглы. Упершыню пампезная назва Якаўлёўскі праспект у сучаснай вуліцы з'яўляецца ў канцы 19 стагоддзя. У пачатку 20 стагоддзя вуліца становіцца проста Якавым праспектам. У 20-м годзе мінулага стагоддзя ў часы Рэчы Паспалітай назву вуліцы змянілі на алею 3 мая. Так ушанавалі дату прыняцця Канстытуцыі Польскай Рэспублікі. У 40-м годзе мінулага стагоддзя, калі да ўлады прыйшлі саветы, вуліца стала называцца Першамайскай. Ну а пасля вайны назву вярнулі, аднак крыху змянілі на 1 мая. Вуліцы 1 мая таксама знаходзіцца адзін з самых першых прыкладаў функцыяналізма ў горадзе Гродна. Шмат кватэрны, шматпавярховы будынак. Але ён не падобны на звыклыя хрушчоўкі альбо брэжнеўкі, которые таксама пабудаваны ў стылі функцыяналізма, бо ён будаваўся ў 30-е гады і мае больш рэспектабельны выгляд, больш выгодныя кватэры, чым звыклае вось гэтае сацыялістычнае жытло, у якім большасць гродзенцаў зараз жыве. Менавіта ў гэтым доме жыў Рыгор Шырма, заснавальнік беларускай капэлы, знакаміты наш земляк і этнограф. Ідучы далей па вуліцы, вочы кідаецца драўляны будынак пад нумарам 10. Гэта ён і ёсць дом Максіма Богдановіча. Мяркуецца, што ў канцы 19 стагоддзя тут пражывала сям'я будучага вялікага паэта. Аднак ці праўда, што гэты дом з'яўляецца месцам пражывання сям'і паэта, да гэтага часу пытанне спрэчнае.